Волонтерство на карысць грамадства. По такой назвай праводзіцца ўжо традыцыйны фестываль маладых добраахвотнікаў. У чацвёрты раз у Брэсцкім дзяржаўным універсітэце імя Пушкіна сабраліся сотні волонтераў з мэтай папулярызацыі сваёй дзейнасці сярод моладзі. Наш университет является основоположником волонтерской деятельности в Брестской области, да и, в общем-то, в стране в целом. Наши волонтеры также постоянно обучаются на разных площадках. Это и городские какие-то мероприятия, и областные, и республиканские. Также очень приятно, что они отмечаются почетными наградами со стороны Министерства образования, со стороны Организации Объединенных Наций. Усяго ва універсітэце імя Пушкіна працуе 27 атрадаў, а гэта парадка 1000 студэнтаў, для якіх волонтерство не просто слово, а частка жыцця. Я занимаюсь клоунотерапией, я больничный клоун. То есть я хожу к деткам, которые находятся на стационарном лечении в больнице, и мы понимаем их настроение, боремся с их страхами, помогаем им лечиться, то есть чтобы они не грустили без мамы, а веселились и как можно быстрее выздоравливали. Дабрачынныя акцыі, дапамога людзям сталага ўзросту і інвалідам, дзецям з інтэрнатаў і сацыяльных прытулкаў, рэалізацыя шматлікіх праектаў. Накірункі добраахвотніцкай дзейнасці разнастайныя, але вельмі важныя. Здорово, что так много студентов, которые помогают людям. И еще я хочу сказать, что наши ребята, они неравнодушны к событиям, которые происходят в нашей стране. Ведь на вторых европейских играх участвовало от нашего университета 285 человек, которые проявили себя просто на отлично. Мы гордимся нашими студентами. Падчас фестывалю ва ўрачыстай абстаноўцы самыя старанныя ініцыятыўныя валанцёры добраахвотніцкага руху атрымалі ўзнагароды. Арганізатары фэсту упэўнены, гэта вялікая каманда актывістаў, якіх аб'яднала адна мэта – рабіць дабро, дапамагаць людзям. Юлія Селюк, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».